Міністерство замежных справаў Беларусі прыняло і зацвердзіла кандыдатуру Барыса Грызлова на пасаду амбасадара Расіі ў нашай краіне. Інфармацыю, якую падаюць медыі на афіцыйных сайтах МЗС і амбасада Расіі, абвяшчаць не спяшаюць. Белсак працягвае вечаровы жывы эфір 13 студзеня. Мяне зовут Александр Пуціла. І што яшчэ сёння ў выданні? Войскі АДКБ выводят из Казахстана. Контингент УДКБ не принимал прямого участия в контртеррористической операции, был задействован, как я уже отмечал, на охране стратегических объектов. Планировали 5%, отрымали 10%. Инфляция побила 5-годовый рекорд. Импортные могли быть составляющие, на которые цены подскочили значительно, например, какие-то удобрения, там, корма, которые мы закупаем, да, извне. Белорусские войсковцы вертаются додому з Казахстану. Официально казахстанская миссия контингенту Организации дамовы коллективной бяспеки выкананая. Але на адмысловае відэа на радзе Совету министров обороны АДКБ Виктор Хренин заявил, что Беларусь готовая паўтарыць удзел своих войсковцев у замежных миссиях. Падрабязней Ярослав Стешек. Братских народов союз веков. Казахстан пакінулі першыя расійскія вайскоўцы кантынгенту АДКБ. Яны вылецелі з Алматы. Афіцыйна ў Казахстане каля 2000 вайскоўцаў кантынгенту, які мусіць вярнуцца дадому до наступнай серады. Завтра выводим 14 бортами, выводим все силы наших коллег Армения, Таджикистан, Белоруссия. Киргизские коллеги выходят с учетом того, что они рядом своим ходом. У арганізацыю дамовы калектыўнай бяспекі ўваходзяць Арменія, Беларусь, Казахстан, Кыргызстан, Таджикистан і Расія. Гэта першая военная операция Альянсу, але магчыма, што не апошняя. За короткий промежуток времени вы смогли обеспечить безопасность граждан, оказать помощь в стабилизации обстановки и обеспечить бесперебойность работы жизненно важных объектов. Вайскоўцы са 103-й Віцебскай паветрана-дэсантнай брыгады сілаў спецаперацыяў у Казахстане афіцыйна ахоўвалі аэрадром і артылерыйскія склады. Контингент УДКБ не принимал прямого участия в контртеррористической операции, был задействован, как я уже отмечал, на охране стратегических объектов. Сёння прэзідэнт Казахстану Касым-Жомарт Такаев па тэлефоне падзякаваў Александру Лукашенку за военную дапамогу у час, калі ягоныя вайскоўцы былі занятыя. Раней Такаев заяўляў, што на Казахстан напалі 20 000 тэрарыстаў, якіх трэба знішчаць. Казахстан столкнулся с международной агрессией терроризма. Колькі грамадзянаў загінула ў выніку сутыкненняў і ўжывання зброі, кіраўніцтва дзяржавы не паведамляе. Затрыманыя больш за 10 000 чалавек, сярод якіх журналісты, якія асвятлялі падзеі. Еще ни одного террориста не показали народу. Никому мировой общественности не показали. Где эти десятки тысяч террористов? Крызіс у Казахстане разгарэўся 2 студзеня пасля мірных пратэстаў супраць двухкратнага падаражэння аўтамабільнага паліва, прапан-бутану. Частка сілавікоў адмовілася разганяць мітынгі, але потым адбыліся ўзброеныя сутычкі, акты марадзёрства і перастрэлкі. Гэта было як вайна, але я проста не ўяўляю, ніадкуль узяліся гэтыя людзі, нікаму трэба было дэстабілізаваць Казахстан. Цяпер Касым-Жомарт Такаев прапаноўвае перагарнуць старонку гісторыі, навесці парадак у пацярпелых гарадах і правесці рэформы на аснове канструктыўнага дыялогу між грамадскасцю і экспертамі. У нас у каждого олигарха, у каждого большого агашки есть свои какие-то подразделения, security, служба безопасности, личная охрана и так далее. Просто деньги платили людям и говорите, идите, баламутьте там, подвигайте и все. Чем больше бардака, тем лучше. За гэтыя некалькі дзён пры падтрымцы ўладаў Расіі, Беларусі і іншых чальцоў АДКБ Касым-Жомарт Такаев змясціў першага прэзідэнта Казахстану Нурсултана Назарбаева з пасады старшыні Савету бяспекі. Ён адправіў у адстаўку ўрад і замяніў кіраўніцтва сілавых структураў. А самого Назарбаева не бачылі з 28 снежня. Згадкі пра былога лідара знікаюць з афіцыйнай медыяпрасторы. Сёння ж Камітэт нацыянальнай бяспекі Казахстану паведаміў аб
дасудовым расследаванні справы аб дзяржаўнай здрадзе свайго былога старшыні Карыма Масімова, блізкага да Назарбаева. Таксама затрыманыя былы намеснік старшыні КНБ Даўлет Яргожин і Ануар Садыкулаў, камандзір спецназу КНБ. Ярослаў Сцешык, Белсат. Беларусь краіна для жыцця, але цяпер вельмі небяспечнага. А выбар быць беларускім апазіцыянерам не такі бяспечны нават для эмігрантаў. Ініцыятыва «Байпол» раскрыла ў Польшчы агентаў ваеннага галоўнага разведвальнага ўпраўлення. Новае расследаванне датычыць дваіх супрацоўнікаў спецслужбаў, якія бралі інфармацыю ў асяродку палітычных эмігрантаў. Якія высновы варта зрабіць, раскажа Юлія Цяльпук. 2009 год, 2016 ці то 2020. Пад пільнай увагай камераў КДБ і міліцыі ў гэтым стагоддзі праходзілі ўсе апазіцыйныя мітынгі і 6 беларусаў. У Кіеве, Вільні ці Варшаве, дзе беларусы пратэстуюць цяпер, такое не пройдзе. Але і там дзейнасць людзей, якія выехалі з палітычных прычынаў, спрабуюць адсочваць, распавяла ініцыятыва «Байпол» у новым расследаванні. Расслабляться полностью не стоит, так как посещают данное мероприятие и агенты режима из нашей страны. Одним из таких пассажиров оказался обладатель зеленого дипломатического паспорта полковник Алексей Дудыкин. В Варшаве Дудыкина уже ожидал его коллега Дмитрий Дунай. Гэта вайскоўцы 9-го аддзелу галоўнага разведвальнага ўпраўлення Генштабу ўзброеных сілаў Рэспублікі Беларусь, які выкарыстоўваецца акурат для збору інфармацыі і сачэння за апазіцыйнымі актывістамі і палітычнымі лідарамі за мяжою. І для іх магчымай ліквідацыі. Чем в Варшаве занимались и какого рода информацию собирали Дунай и Дудыкин, в подробностях рассказывать не будем. Документирование их деятельности – это задача польской контрразведки. У размове з намі прэс-сакратар спецслужбаў Польшчы Станіслаў Жарэн не пацвердзіў, але і не абверг фактаў, што ў краіне вядзецца праца па выяўленні агентуры Александра Лукашэнкі, а таксама па недапушчэнні правакацыяў падчас публічных беларускіх акцыяў. З пытаннямі аб бяспецы за мяжой мы звярнуліся да суаўтара расследавання Александра Азарова. Кто-то за кем-то где-то следит, установили каких-то людей на митинге, которые стояли там, что-то записывали, или ходили за кем-то, или возле гостиницы машина стояла с какими-то подозрительными людьми. То есть нам такую информацию присылают постоянно. У сваіх відэа «Байпол» паказваў матэрыялы з пагрозамі помсты з боку сілавікоў. Таму найбольш асцярожнымі варта быць актыўным праціўнікам рэжыму, лідарам фондаў, арганізацыяў, экспертам, палітыкам і журналістам. Што нам трэба рабіць, гэта прымаць захады бяспекі, быць уважлівымі да сваёй апаратуры, трымацца лічбавай гігіены, мяняць паролі, карыстацца VPN, шыфраваць дадзеныя. Але не трэба падаць у істэрыку, у паніку, у параною. Таму што вельмі часта мэта гэтых людзей, якія ходзяць за вамі, альбо... «Байполу» таксама звяртаюць увагу, што вялікія хлопцы, якія непрыхавана назіраюць за акцыямі пратэстаў за мяжой, часцяком аказваюцца прадстаўнікамі мясцовых спецслужбаў. Юлія Цяльпук, Белсат. Нацыянальны статыстычны камітэт падвёў вынікі 2021 года, і вынікі несуцешальныя. Летась у Беларусі адзначаны адзін з самых высокіх паказнікаў інфляцыі за апошнія 5 гадоў – 10%. Найбольш адчувалі гэта беларусы праз рост цэнаў на харчовыя тавары, які склаў паводле афіцыйных звестак 11,4%. Падрабязней у Марылі Дакуцькі. Свежие огурки, помидоры, капуста и солодкий перец – продукты, на якія кошты за апошні месяц 2021 года повысились паводле звестак Белстату, нягледзячы на, здавалася б, их сезонную доступность. Импортная политика Министерства сельского хозяйства, она немножко хромает. Вообще вот я бы на месте президента точно разобрался с этими хитрыми ребятами, которые работают в большей степени за границу, потому что министерству выгоднее, чиновникам министерства выгоднее завести продукцию за границу, чем вырастить свою. Агулам летась менавіта харчовыя тавары мелі найбольш заўважны рост цэнаў. Што цікава, сельскагаспадарчай вытворчасцю якіх любіць хваліцца Лукашенко. Есть обычный набор: картошка, морковка, лук, бурак. Очень хороший. Гэтак падаражэлі буракі, бульба, морква, цыбуля. Свежая белакачаная капуста стала каштаваць амаль у 1,8 разу больш. На 15% падаражэлі мясныя прадукты і амаль на 7% малочныя. На думку эканаміста Льва Марголіна, адна з прычынаў падвышэнне коштаў нафтапрадуктаў.
У нас же бензин, дизельное паліва, оно ж удзельнічае у таваразвароце на кожным этапе. І калі мы везем прадукцыю з палёў, і калі мы перапрацоўваем, і калі мы везем ад перапрацоўшчыкаў краму. Паводле эксперткі Цэнтру эканамічных даследаванняў БЭРОК Анастасіі Лузгіной, уплываў на кошт няхай невялікі, але рост заробкаў, які закладаецца ў сабекошт прадукцыі, а таксама импортные могли быть составляющие, на которые цены подскочили значительно, например, какие-то удобрения, там корма, которые мы закупаем, да, извне. То есть это тоже отражалось на стоимости. Падаражэлі летась і будаўнічыя тавары, паслугі карыстання ліфтам. Назіралася і некаторае зніжэнне коштаў на яблыкі, цытрусавыя, салодкі перац, мясныя кансервы і цукар, ды паслугі страхавання легкавога транспарту. Аднак агулам інфляцыя летась мела самы высокі паказчык за апошнія 5 гадоў, удвая перавысіўшы першапачатковыя прагнозы ўладаў. Кожны год улада падвышае кошты на камунальныя паслугі. Не быў выключэннем і мінулы год. Па-другое, з 1 ліпеня быў падвышан падатак на даданую вартасць на прадукты харчавання і на некаторыя іншыя прадметы. З вонкавых чыннікаў на інфляцыю паўплывала ажыўленне замежнага гандлю, што прывяло да хуткіх тэмпаў росту коштаў. У гэтым годзе на міжнародных рынках прагназуецца іх замаруджванне, што знізіць ціск на цэны ў Беларусі. Але для нашай краіны застаецца высокі інфляцыйны патэнцыял, што звязаны не толькі з рэгуляваннем коштаў, але да ўсіх тых праблем, якія мы малі сёлета, добавится яшчэ і такія чыннікі, як неабходнасць шукаць нейкія абходныя шляхі ці іншых пастаўшчыкоў, а іншыя пастаўшчыкі, яны па азначэнню больш дарагія. Ад панядзелка 17 студзеня і до 17 ліпеня будзе дзеяць зніжка ў 10% на сацыяльна значныя тавары для пенсіянераў, шматдзетных сем'яў і малазабяспечаных грамадзянаў у некаторых сетках крамаў. Марыля Дакуцька, Белсат. Яшчэ да тэмы сённяшняга аб'ектыву COVID. Шэраг краінаў паведамляюць пра новы максімум заражэння ковідам цягам сотняў, пра магутную хвалю, што надыдзе ў бліжэйшы час. Папярэджвае Расія, а медыкі адзначаюць, што прышчэпкі не перашкаджаюць омікрону трапляць у арганізм. Пра невясёлыя перспектывы пандэміі Ірына Дарафейчук. Пекін анансаваў пастаўку ў Беларусь 1,5 мільёна дозаў прышчэпак ад каронавіруса. Гэта на 100 000 болей, чым нашая краіна бясплатна атрымала ад Кітаю летась. У самім Кітаі змагаюцца з каронавірусам, хутка ліквідуючы лакальныя агмені інфекцыі. Для гэтай краіны праблема асабліва актуальная. На пачатку лютага тут чакаецца пік турыстычнага сезону, праз алімпійскія гульні і святкаванне ўсходняга Новага года. Свет жа адзначае новы рэкорд захворванняў з пачатку пандэміі. Паводле Сусветнай арганізацыі здароўя, колькасць новых выпадкаў інфікавання за апошнія сотні набліжаецца да 3,5 мільёнаў. 50 з 53 краінаў Еўропы і Цэнтральнай Азіі паведамілі пра выпадкі заражэння омікронам. Ён хутка робіцца дамінантным вірусам у заходняй Еўропе, цяпер распаўсюджваецца на Балканы. Пры такіх тэмпах Інстытут паказнікаў і ацэнкі здароўя прагназуе, што больш за 50% насельніцтва ў рэгіёне будзе заражанае омікронам цягам бліжэйшых 6-8 тыдняў. Медыкі лічаць, што адзін носьбіт омікрону можа заразіць ажно 100 чалавек, і ў гэтым паказніку омікрон пераўзышоў адзёр, які дагэтуль лічыўся найбольш заразнай інфекцыяй у свеце. Па-ранейшаму адзінай абаронай ад віруса застаецца вакцынацыя, кажа кіраўнік нацыянальнай тэхнічнай групы экспертаў у пытаннях імунапрафілактыкі ўкраіны Фёдор Лапій. Вакцыны, які мы маем у сваім арсенале, вакцыны, якія мы маем у сваім арсенале, высокаэфектыўныя, нават у выпадку варыянту омікрон. Але яны эфектыўныя, калі гаворка ідзе пра перадухіленне цяжкога працякання COVID-19, а не пра папярэджанне заражэння. У Беларусі каля 4 мільёнаў жыхароў прайшлі поўны курс вакцынацыі. Паводле афіцыйнай інфармацыі, штодня выяўляюць каля 1000 новых выпадкаў хваробы. За мінулыя сотні памерлі 17 чалавек, а за ўвесь час пандэміі толькі паводле афіцыйнай статыстыкі праз ковід Беларусь згубіла 5774 асобы. Прыкладна столькі людзей жыве ў невялікім райцэнтры кшталту Вушачаў, Краснаполля ці Вялікай Бераставіцы. Ірына Дарафейчук, Белсат.
Сёння ўвечар старога Новага года святкуецца шчодрык або багатая куцця. У гэты час нашыя продкі працягвалі калядаваць, з песнямі абыходзілі хаты і віталі гаспадароў. Традыцыі не губляюцца. Гэта даказалі на Гомельшчыне, дзе штогод адзначаюць гэтае старажытнае свята. Як адбываецца такое свята, паглядзім разам. Поехала коляда, колядуючи, поехала коляда, дай гуляючи, поехала коляда, дай гуляючи. Поехала коляда, из конца в конец, заехала коляда, дай до ганочки, заехала коляда, дай до ганочки. Калядны цуд, які мы робім самі сабе. Прычым па-беларуску для беларусаў, як мы бачым, вельмі добра ўспрымаецца народам гэтыя все традыцыі, нашы спевы, людзі чакаюць нас штогод. Святы вечор, сапогі пошив, за вечор зносив. Святы вечор, за вечор зносив. Міша, покажи, Міша. Поехала коляда, де Степаночки, де Степаночка, не гуляй, вари пива, дай сына, дай она захожу. Спросите, хату свою будем. У СССР існаваў дэкрэт аб аддзяленні царквы ад дзяржавы. Такое палажэнне ўтрымліваецца і ў канстытуцыях абсалютнай большасці краінаў. Але ва ўсе часы саветы рабавалі, арыштоўвалі і расстрэльвалі святароў. Што думаюць яны, сённяшнія прапаведнікі веры, пра змены ў канстытуцыі? Ці дзяржава ўрэшце не будзе схіляць вернікаў на свой бок? Неўзабаве на гэтую тэму Валеры Руселік паразважае з каталіцкім ксяндзом Вячаславам Барком. А наш аб'ектыў на гэтым скончаны. Бывайце здаровыя.